раскрыл свой псевдоним Эдельвейс. Гэта было, гэта з майго боку, гэта быў такі тактычны ход. Першую паперу я напісала, знаходжуся у ІК-24 24 снежня. І другую паперу я падпісала ўжо ў берасці, калі я прыйшла ў ГУБОПік. Гэта было 3 лютага. Моя гэтай заявай я дэзавуюю гэтае падпісанне. Я чула, што шмат каго з палітзняволеных прымусілі гэта зрабіць. І я заклікаю усіх, хто мае такую мудрасць, таксама публічна абвергнуць, дэзавуяваць вось гэтае падпісанне. І гэтым мы вырываем зброю з рук гэтых катаў. Гэта стандартная папера, якую падпісвалі ў многіх таталітарных рэжымах. Гэта называецца стукачество. Присваивается там псевдоним, я, дарэчы, раскрыў свой псевдоним Эдельвейс. То бок у калоніі я там забавязуюся, напрыклад, там даносіць, якія настроі у асуджаных, там, асабліва падчас выбараў, там яшчэ штосьці. Ну, а у ГУБОПіку это уже, практычна тое ж самае, то есть это внедрить там человека, напрыклад, и человек будет просто давать информацию. Дамова або конфиденційне супрацоўніцтва называется.